Многих зараз раздражняюць такія словы, як там невероятныя перамены і так далей. Хто мы, адкуль мы, куды мы ідзем? Ад чаркі-шкваркі да фармавання нацыянальнай ідэі. Но это облегченный БССР. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максим Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наша сённяшняя госця, з якой мы будзем намацваць гэтую ідэю, дактарантка універсітэта Карлстона, даследчыца Цэнтра новых ідэй, паліталагіня, якая спецыялізуецца на вывучэнні сацыялагічных пытанняў і пратэстаў, Леся Руднік. Добрый дзень, спадарня Леся. Вітаю, вельмі прыемна быць з вами. Я ўсё правильно сказаў там і пра спецыялізацыю, і пра дактарантуру? Амаль, толькі не сацыялагічнае пытанне, а сацыяльныя сеткі. Сацыяльныя сеткі. Таксама вельмі важнае пытанне, асабліва з улікам таго, што, аказваецца, менавіта сацыяльныя сеткі былі вінаватыя ў тым, што адбылося ў жніўні 2020 года і пасля адбывалася. Ну, калі верыць беларускім прапагандыстам. Що зло ад сацыяльных сетак? Можа быць, пра гэта таксама пагаворым, бо, можа быць, мы ў гэтых сацыяльных сетках, вы там, корпуючыся ў іх, адкапалі нацыянальную ідэю беларускую, і зараз нам яе і раскажаце. Але Цэнтр новых ідэй, вось мне вось гэтая назва падабаецца, і адпаведна, калі неяк так вот сумяшчаць з тэмай нашай праграмы, скажіце, а нацыянальная ідэя, наколькі гэта новая нейкая такая вот сфера для беларусаў, якую яны можа быць, толькі апошнім часам пачалі асвойваць, ці не? Я згодна з вами у тым, што беларусы сапраўды толькі пачалі асвойваць нацыянальную ідэю, хаця такія моманты ў гісторыі, канешне, былі. І я думаю, што праз гэта праходзіць кожная нацыя, кожная краіна, ці групы людзей альбо нацыя агулам спрабуюць сфармуляваць нейкую сваю ідэю. Але агулам, мне падаецца, калі папрасіць шведа ці немца сфармуляваць нацыянальную ідэю, то хутчэй за ўсё ваш рэспандэнт запнецца, таму што гэта вельмі цяжкая такая флюідны панятак, які мае за сабой і ідэнтычнасць, і самавызначэнне, і гэта вельмі такія складаныя індывідуальныя паняткі. А нацыянальная ідэя гэта ўсё ж такі пра калектыў, гэта пра атаясабленне сябе з калектывам, таму гэта вельмі цяжкі панятак, і ён цяжкі не толькі для беларусаў, я думаю, што для свету агулам. І намацаць гэтую нацыянальную ідэю ў прынцыпе можа быць цяжка не толькі для беларусаў, але беларусам пэўныя падзеі дапамагаюць, мне падаецца, на гэтым шляху. І дзякуючы падзеям мінулага года, не гледзячы на ўсе страты, не гледзячы на пагрозы і на ахвяры пэўныя, беларусы ўсё ж такі наблізіліся да гэтага. Мы чуем это паўсюль, што беларусы нарэшце сябе знайшлі. І, канешне, можна там пабачыць, што многіх зараз раздражняюць такія словы, як там невероятныя перамены і так далей. Але ўсе гэтыя маленькія цаглінкі складаюць такі вялікі вобраз і дапамагаюць беларусам рухацца ў бок пошуку сваёй нацыянальнай ідэі. Леся, а вам не падаецца, што вот, ну, вот вы прыгадалі, там, скажем, рэспандэнтаў патэнцыйных, там, скажем, з Нямецчыны, там, Швецыі, Швейцарыі, ці яшчэ адкуль, што, маўляў, яны таксама, можа быць, з цяжкасцю сфармулявалі б гэта, можа быць, у іх-то гэта таму, што вось гэты гістарычны этап, калі нацыянальная ідэя фармавалася, калі ў адпаведнасці з ёй краіна развівалася. Яны прайшлі гэтыя нацыі даўным-даўно, можа быць, стагоддзі таму. І зараз для іх гэта не актуальна, гэта, ну, вот як быў там нейкі этап, я не ведаю, там, дыназаўраў у жыцці, развіцці планеты. Зараз прайшлі і ўсё, так і для іх з нацыянальнай ідэяй. А у нас-то не могуць сфармуляваць, таму што мы гэты этап не праходзілі. Толькі зараз да яго набліжаемся, і, адпаведна, узнікае пытанне, ну, калі гэта так, калі вы з гэтым пагодзіцеся, а чаму толькі зараз беларусы?
вот нехта там 100, 200, 500 гадоў таму, а мы вось толькі зараз. Слухайте, ну гэта, мне падаецца, напрамую звязана з незалежнасцю краіны. Беларусь, не гледзячы на свой нейкі незалежны статус, усё ж таки не мала поўнай незалежнасці, як мелі тыя краіны, пра якія вот мы вышэй кажам, дэмакратычныя, у якіх нацыянальнае фармаванне пачалося ўжо стагоддзі таму. Таму мы можам сказаць проста, што у беларусаў сапраўды, як вы кажаце, такі вось марудная гісторыя, да? Больш марудная, чым у іншых краінах. І мы, конечно, таксама, напэўна, прыйдзем да таго этапу, калі для беларуса любога будзе вельмі цяжка сфармуляваць нешта, што тычыцца нацыянальнай ідэі, і, магчыма, як, напрыклад, у Швецыі, таксама нацыянальны сцяг будзе нечым, што вывешваецца адзін раз у год на Дзень незалежнасці, а ў іншыя дні краіна абсалютна выглядае нейтральна, можна нават забыцца, як гэты сцяг выглядае. Усе гэтыя сімвалы, усе гэтыя моцныя рысы, якія характарызуюць нацыю, яны, у прынцыпе, характэрныя для нацый, якія толькі развіваюцца. І такі вось патрыятызм вонкавы, ён больш заўважны вось менавіта ў такіх маладых краінах. Калі краіна, у прынцыпе, сябе ўжо камфортна адчувае, ёй не трэба адстойваць і вонкава, і ўнутрана сваю незалежнасць, у прынцыпе, такія сімвалы, яны вельмі часта таксама змяншаюцца, знікаюць і становяцца менш важнымі. І людзі проста жывуць без такой сформулированной национальной идеи. Слушайте, извините, а если вот премьер-министр Швеции скажет, что шведский язык, господи, да кому он нужен, на нем разговаривает, сколько там, 8 миллионов этих несчастных шведов, давайте перейдем на английский. Ну, ей-богу, ну надоело на этом шведском, вот он бесперспективный язык, отмирающий, древненемецкий какой-то, а лучше на китайский. Давайте вот все перейдем на китайский. И вот с следующего дня премьер-министр будет общаться с парламентом на китайском языке. Как долго он протянет? Ну, я не думаю, что увогуле такая ситуация может возникнуть. Почему? Я не думаю, что шведский премьер-министр может такое сказать, потому что... Нет, ну почему? Вы сейчас сказали, что, в общем, как бы Швеция сформировалась давно, ну и как бы флаг давно уже не нужен. Ну, глядзіце, вот это сцяг, да? А ёсць жа іншыя нейкія прызнакі, да, якія указваюць на гэтую самую нейкую нацыянальнасць. Вось, напрыклад, таксама, калі мы ўжо пачалі пра Швецыю размаўляць, то можна заўважыць, што паўсюль на нейкіх прадуктах, якія робяць у Швецыі, напісана, што гэта шведскі прадукт. І гэта нешта тыпу купляйце беларускае, але на шведскі манер. Таму мне падаецца, што вось такія для шведа, магчыма, незаўважныя прызнакі ці нейкія рэчы, якія заставляюць шведаў заўсёды ўспамінаць, што гэта шведскае і ганарыцца гэтым, гэта ўсё ж такі адрознівае Швецыю ад беларускай сітуацыі. І гэта крыху іншы сімвал у адрозненні, напрыклад, ад сцяга. Таму шведскі прэм'ер-міністр, канешне, такога не скажа, і нават калі скажа, то хутчэй за ўсё на наступны дзень заявіцца тым, што сыходзіць у адстаўку. Але гіпатэтычна, калі б такая сітуацыя здарылася, я не здзіўлюся, калі шведы бы часткова падтрымалі гэтую ідэю, таму што шведы ўвогуле вельмі такі пра еўрапейскія, скажем так, але ў той жа час у іх вельмі высокі давер да інстытутаў палітычных. Таму тут крыху, мне падаецца, не той кейс для параўнання, але калі вось паглядзець менавіта на гэтыя такія выбітныя, вельмі заўважныя нацыянальныя сімвалы тыпу сцяга, то ўсё ж такі у такіх краінах даволі развітых дэмакратычных, я думаю, што яны не так заўважныя, як у тых нацыях, якія толькі фармуюцца. Я працягну думку Максіма. Вот просто калі вы пачалі гаварыць пра тое, што вот зараз беларусы пачалі асэнсаваць, вось гэта набліжаюцца да нацыянальнай ідэі, тым не менш, вот прыклад гэты з кітайскай мовай ад шведскага прэм'ера. А што мы маем? Вот у нас нібыта пачалося гэта фармаванне. Вот мы нібыта там пра нацыянальную ідэю беларускае грамадства, маецца на ўвазе, пачало задумвацца. Тым не менш, я ўжо нават не кажу пра Лукашэнку. Гэта ўжо как бы не паказчык стаўлення і не мае дачынення да гэтага новага фармавання. А возьмем новых лідараў. Святлану Ціхановскую, і там ці таго ж самага Паўла Латушку, якія мовай нібыта валодаюць, але как бы
трэба, вот звяртаюцца па-расейску, і нацыя рэагуе на гэта вельмі спакойна. Наадварот, чутны ўжо спрэчкі, што вы тут, нам главное Лукашенку скінуць і рэжым там змяніць, што вы тут со сваёй мовай до нас лезеце, і вообще мы как бы русский язык любім. Вот, ну, Лукашенку не любім, а беларускі язык тоже. Вот, ну вот змяніць хочам. Вот это прыкмета того, што пачало нейкае нацыянальнае фармаванне. Мне падаецца, што ў беларускім выпадку мова не з'яўляецца нейкім крытэрам нацыянальнага фармавання ў нашым выпадку, таму што першапачаткова тая база, на якой будуецца гэтая нацыя, яна не беларускамоўная. То бок мы ж ведаем прыкладныя лічбы беларускамоўных людзей, хаця яны даўно, наколькі я памятаю, не аднаўляліся, але ўсё роўна гэта частка грамадства, якая размаўляе па-беларуску, яна вельмі маленькая. І мне наадварот падаецца, што ў апазіцыйных і дэмакратычных сілах адбываецца перакос у беларускі бок, у беларускамоўны бок. І гэта акурат не адлюстроўвае сітуацыю ў грамадстве. Але гэта з'яўляецца добрым сімвалічным крокам з боку дэмакратычных сілаў, калі яны ўсё ж такі імкнуцца часткова хаця б размаўляць на беларускай мове. Ну і калі вы ўжо ўзгадалі Латушка, мне падаецца, што Латушка акурат даволі часта карыстаецца беларускай мовай і даволі добра ёй валодае. Святлана таксама, тое ж самае з ангельскай, паказвае, што гатова, калі не свабодна размаўляць, то вучыцца і развівацца ў гэтым накірунку проста для таго, каб падтрымліваць беларускамоўную частку грамадства. Хаця ўсе мы разумеем, што насамрэч падтрымка мовы, яна не падтрымка мовы зараз, яна ніяк не ўплывае на сітуацыю ў прынцыпе, але яна стварае проста такі падмурак хутчэй на будучыню, калі ўжо будуць складацца новыя палітыкі, новыя рэформы, для таго, каб падтрымліваць і развіваць беларускую мову, якая, магчыма, натуральным чынам, як і украінская, пачне займаць больш высокія пазіцыі і таксама стане складнікам гэтай самай нацыянальнай ідэі. А на каких ценностях собралось новое демократическое белорусское громадство, сообщество? Вот что там главное? Мне падаецца, што гэта выпадак калектыўнай траўмы. Вось ёсць такая тэорыя ў паліталогіі пра рэсурсную мабілізацыю. І там кажуць, што калі людзей пазбаўляюць нейкіх каштоўнасцяў, нейкіх базавых рэчаў, яны адразу яднаюцца вакол ідэі, каб дамагчыся гэтых каштоўнасцяў. І ў беларускім выпадку мне падаецца, што гэта пазбаўленне, альбо як яго ў тэорыі называюць deprivation, яно акурат і грунтуецца ў бяспецы, у свабодзе і у нейкам праве проста існаваць як палітычны грамадзянін. Таму беларусаў яднае, я думаю, калектыўная палітычная траўма, і якая грунтуецца на тым, што людзей пазбаўляюць свабоды, пазбаўляюць альбо аказваюць на іх вельмі моцныя рэпрэсіі шырокія, якіх не аказвалі раней, і гэта людзей яднае. Хацелася б, канешне, каб людзей яднала нешта пазітыўнае, нейкія пазітыўныя сімвалы, напрыклад, сцяг, напрыклад, мова. Але гэтыя сімвалы, яны проста натуральна сталі часткай пратэсту і знайшлі сваё месца там. У той жа бок яны не з'яўляюцца як бы цэнтральнымі для яднання пратэсту. Таму мне падаецца, што сыходзячы там з розных пытанняў, што ўсё ж такі большасць беларусаў, якая асуджае гвалт з боку дзяржавы, яны яднаюцца вакол ідэі бяспекі, вакол ідэі таго, каб свободно ходить по улицах и не бояться казать то, что они хотят. А есть какой-нибудь более-менее конкретный проект того, чего мы хотим, со стороны белорусов? Какое-то видение Беларуси, вот какая она должна стать? Потому что вот вы сейчас сказали, мы не хотим, чтобы на нас там из микроавтобусов нападали люди в черном. Это какой-то очень понятный и очень ограниченный план. Ну вот они как бы 20 лет не особо нападали, потом вот сейчас нападают. Если они уйдут с улицы, значит, на этом как бы все, цель достигнута, и можно расходиться по домам, и все довольны? Мне падаецца, тут галоўная праблема ў тым, што такіх праектаў вельмі шмат. Хорошо, можно тогда сейчас как бы вот 3, 4, 5 вот главных проектов, которые, с вашей точки зрения, вот сейчас у белорусов как бы в топе, ну, вот, как бы первая 5 проектов?
Слухайте, ну я по назвах іх не успомню, але гэта просто былі десяткі праектаў, якія абвяшчалі дэмакратычныя сілы за апошнія годы, розныя планы перамогі, розныя там рухі большасці і гэтак далей, падтрымка там адзін аднаго і гэтак далей. То бок гэтыя праекты, якія агучваюць дэмакратычныя сілы, яны з'яўляюцца там ледзь не кожны месяц. І сутнасць у тым заключаецца, што яны глядзяць акурат далёка наперад. І, як вы кажаце, вы спрабуюць падняць пратэст на такі новы ўзровень і перайсці ад узроўня таго, што нам патрэбна бяспека, на ўзровень фармавання нацыі. Таму яны спрабуюць перамясціць гэты праект як бы нацыянальнага фармавання на новы ўзровень, ад чаркі-шкваркі да фармавання нацыянальнай ідэі. Але мне падаецца, праблема заключаецца акурат у тым, што беларусы адгукаюцца менавіта на ідэю таго, каб у іх былі гэтыя самыя базавыя каштоўнасці. Таму што упэўніць людзей у тым, што ім патрэбна беларуская мова, ім патрэбен бел-чырвона-белы сцяг, ім патрэбна свабода, медыа і гэтак далей, можна толькі тады, калі у іх ужо ёсць бяспека, калі яны не будуць баяцца, што іх затрымаюць людзі ў чорным у мікрааўтобусе. Тады атрымліваецца, што нацыянальная ідэя, в прынцыпе, яна кожная для пэўнага гістарычнага там этапа. Ну вот там на бліжэйшы там час, пакуль мы не атрымаем там, скажем, свабоду слова, дэмакратыю, там бяспеку, нацыянальная ідэя вось такая, калі атрымалі гэта, тады вот змяняецца. Больш за тое, мне падаецца, што нацыянальная ідэя, яна не толькі змяняецца ў часе, яна таксама змяняецца як бы ў іншых параметрах, да, на іншых узроўнях. Яна змяняецца ад чалавека да чалавека. І таму я казала вось у самым пачатку, што это вельмі флюідны такі панятак, это вельмі шырокі дыскурс, які можа за сабой значыць вельмі шмат рэчаў у залежнасці ад таго, у каго вы запытваеце пра гэту нацыянальную ідэю. Але тое, ці змяняецца яна ад перыяда да перыяда, напэўна, да. Таму што, канешне, казаць пра нацыянальную ідэю беларусаў, напрыклад, нават год назад можна было, але яе было б вельмі цяжка сфармуляваць. Калі зараз ёсць хаця б нейкія арыентыры, можна казаць пра тое, што вось яна грунтуецца там на гэтых на яднанні, на бяспецы, на пераменах, на прагнасці да свабоды і гэтак далей, то раней гэта было нешта вельмі не сфармаванае, і я не ведаю, як вось гэта можна было б сфармуляваць. Таму тое, што яна змяняецца ў часе, магчыма так. І тое, што ёсць нейкія пэўныя перадумовы, якія, напрыклад, як свабода, дэмакратыя і нейкая палітычная стабільнасць, у добрым сэнсе палітычная стабільнасць, гэта дакладна. То бок гэтыя чыннікі ўплываюць таксама на нацыянальную ідэю, у залежнасці ад іх яна можа змяняцца ў перыядах. А насколько велика опасность того, что вот на самом деле то, чего сейчас хотят белорусы, это вернуться, условно говоря, в 2019 год, только чтобы там, вот что было в стране спокойно, как было в 2019 году, а в 2019 году там было непонятно, есть страна или нет, но все, в общем, было в таком во сне. Только чтобы вместо Александра Григорьевича было, условно говоря, ну вот была Тихановская там, или была Колесников, или Латушка, или вот кто-нибудь из лидеров оппозиции, а все остальное, в общем, оставляем как есть. Ну, примерно там, может быть, границу с Евросоюзом открываем, чтобы можно было бы, как украинцам, просто ездить без дополнительных там финансовых обременений, и все. Ну, ваш сцэнарый такі, ён гучыць быццам Тихановская ці там іншы палітычны лідар будуць такімі ж аўтарытарнымі, як Лукашенко. У мне пакуль што такі пазл у галаве не складваецца, таму што калі б там Тихановская умоўна была прэзідэнтам, мне падаецца, што гэта была бы прэзідэнтка, якая пасля 5-4 год ці у любым па любых старых правілах яна бы як бы змянілася на новага прэзідэнта, і гэта ўжо не з'яўляецца той же самай палітычнай сітуацыяй, якая у нас была ў 2019, напрыклад. Калі казаць проста пра кагосьці абстрактнага, не такога рэпрэсіўнага і аўтарытарнага і раздражняючага, як Лукашенко, то можна сабе ўявіць, што частка беларусаў сапраўды пагадзіліся б вярнуцца ў такі, скажем, палітычны статус-кво. Але таксама я думаю, што ёсць частка беларусаў, якія цалкам упэўненыя, што лепей бы гэтыя спробы пераменаў не адбываліся,
і лепей бы нават пры умове, што Лукашенко застаецца прэзідэнтам, лепей бы гэта ўсё не пачыналася, таму што ім было спакойней так жыць, яны не ведалі, што такое палітычнае жыццё, і нават не гледзячы на тое, што год таму яны падтрымлівалі пратэст, ці там, напрыклад, удзельнічалі ў пратэстах, я думаю, што многія гатовы былі пагадзіцца на сітуацыю і эканамічную, палітычную, якая была там 2 гады таму. Мне просто интересен такой вопрос. Вот этот БССР, в котором это какая-то облегченная версия БССР, которая вот в Беларуси существует до сих пор, она насколько белорусов до сих пор устраивает? Им как бы вот эти были протесты против чего? Им просто надоел этот генеральный секретарь, который, в общем, очень своеобразный. И они хотят нового генерального секретаря. Но как бы вот сама форма государства, вот как БССР, новая, облегченная, им, в общем, все устраивает, все нормально, и так можем и дальше жить. Или же они хотят, в общем, сменить этот БССР на какой-нибудь, вот как в Литве, чтобы там парламент был Сойм, полная свобода прессы. Слухайте, я не маю пад рукамі сацыялогію, але Chatham House рабіў рэгулярныя пытанні наконт гэтага, і запытваў людзей, якія іх каштоўнасці, запытвалі пра розныя сцэнары, што беларусам больш хочацца. І зноў жа такі зараз проста апытанні паказваюць, што людзям патрэбна бяспека, але, канешне, яны хочуць і свабоды, і яны хочуць і нармальных адносінаў з суседзямі, яны хочуць адначасова там добраспрыяльных адносінаў і з Расіяй, і з Еўросаюзам. Ну, это БССР. Это облегченный БССР. Просто сейчас в этом облегченном БССР завелся Лукашенко, и он как бы, срок годности выходит понемногу, и как бы он портится. И, в общем, надо как-то вот первого секретаря менять на нового первого секретаря или первую секретарку. Вроде как И я не сумняюся, што многія беларусы на гэта б маглі пагадзіцца насамрэч. По вашим ощущениям, насколько многие? Не могу сказаць, не спекулюю такімі пытаннямі. Вот мне падаецца, што гэта кепская рыса спекуляваць на такі конт, але я думаю, што давайте паспрабуем. Да? Я думаю, што 30% грамадства на гэта пагадзіліся, калі адкінуць яшчэ 20-30, якія па розных апытаннях падтрымліваюць Лукашенко. То бок нейтральная частка грамадства, згодна там, вот, напрыклад, з тым жа апытаннем Chatham House, я думаю, што пагадзілася б часткова на такі сцэнар. То есть больше половины. Сейчас отменяешь Лукашенко, и все успокаивается. Ну, как бы, по крайней мере, половина общества, в общем, считает, что результат достигнут. В общем, за что выходили в августе прошлого года, в общем, свершилось, и можно, в общем, возвращаться к нормальной жизни. Гэта ж такі же сцэнар, пра які таксама спрабавалі розныя аналітыкі, эксперты спекуляваць, што калі, напрыклад, Макей стане заўтра прэзідэнтам, у прынцыпе, частка беларускага грамадства падаецца, што можа і на гэта пагадзіцца, таму што галоўная задача для шмат каго ў мінулым годзе была менавіта змена Лукашэнкі, каб Лукашенко пайшоў са сваёй пасады. А далей глядзяць, магчыма, меншая колькасць людзей, але я думаю, што гэтая патрэба, яна бы ўзнікла даволі хутка. Даволі хутка з'явіліся б лідары, якія тлумачаць, як бы дэканструююць гэты новы палітычны стан, тлумачаць людзям, у чым праблема з умоўным Макеем і статусам квот такім палітычным. Я думаю, што людзі пайшлі б з новай хваляй пратэсту дамагацца таго, чаго ім хочацца. Калі азірнуцца крыху ў гісторыю, беларуса буду, не знаю, як тут правильно сказаць, будаванне беларускай дзяржавы, нацыі, ўсяго астатняга, паглядзець на метанне беларусаў-асветнікаў, вось гэтае пытанне, якімі яны задаваліся, з якімі яны тады насіліся, як кажуць, хто мы, адкуль мы, куды мы ідзем. Сёння гэтыя пытанні, на іх знайшлі адказы, ці яны не цікавыя? Я думаю, што такія пытанні цікавыя заўсёды, асабліва інтэлектуалам, філосафам, гісторыкам. Гэтыя пытанні заўсёды будуць актуальныя, але не факт, што яны актуальныя для агульнага грамадства. То бок развагі пра самасвядомасць, пра нацыянальную ідэю, пра ідэнтычнасць, яны ўсё ж такі закранаюць, напэўна, не кожнага чалавека, асабліва не кожнага сярэдняга грамадзяніна, і яшчэ і ў умовах аўтарытарнай краіны. Извините, я вас перебью. А что их вообще закранает? Их вообще хоть что-нибудь касается? Если честно. То есть, как бы, суверенитет страны вроде как не интересен,
флаг вроде бы как неинтересен, кто в стране президент, но тоже более-менее как неинтересно. Ну, то есть получается, что как бы совсем ничего никак, ни в какой точке не интересно. И Мне не подается, совсем что понятно. Да, это цікаво. я извиняюсь. Просто вот у нас тут был эксперт, и он как бы сказал, что белорус это на самом деле такая паспортная идентичность. Вот какой паспорт дали, такая у тебя идентичность. Сейчас дают какой-то вот этот синий паспорт, и на нем какой-то такой околосоветский герб. Ну и бог с ним. А в общем, вот, Галоўнае, каб там Шенген стоял. да, и вот и чтоб недорого. А лучше, чтобы совсем бесплатно. Если Шенген будет совсем бесплатно, то, в общем, как бы в этой жизни больше ничего и не надо. Вот в это как бы, ну, то есть понятно, что философы, их это интересует, а вот людей совсем ничего никак, ни при каких. Только вот беспека и кап заробки были. Все. Вот мне падаецца, што пасля забеспячэння вот этих, скажем, базовых грамадска-палітычных патрэбаў з'яўляюцца новыя патрэбы. Але таксама Вот это же главный секрет, вот это главная тайна. Появятся эти новые потребности или не появятся? Потому что в случае с Беларусью можно ожидать, что, в общем, как только потребность в безопасности и потребность в стабильных доходах и вообще потребность в стабильности в государстве появится, на этом все требования закончатся. Мне так не падаецца, таму што калі мы бярэм, што пры ўмове вот гэтага сцэнара у вас прэзідэнтам застаецца Лукашенко і тая ж самая сістэма кіравання, то ў прынцыпе беларусаў гэта можа задаволіць, таму што яны ведаюць кошт спробы пераменаў, кошт вот этой прагнасці да лепшага. Але пры умовах, што ёсць нармальная, здаровая палітычная атмасфера, у людзей, канешне, з'явяцца новыя патрэбы. З'явяцца патрэбы ў бізнесе, з'явяцца патрэбы ў адукатараў, у грамадскай супольнасці, у плане у грамадскіх арганізацый. З'явяцца новыя патрэбы для стварэння новых універсітэтаў і гэтак далей. То бок кожная сфера у нармальнай абстаноўцы палітычнай, яна будзе заўсёды шукаць паляпшэння. Праблема ў тым, што мы вот просто не верым у беларусаў. Да? Вот мы не верым, што гэтыя патрэбы могуць з'явіцца. Але справа ў тым, што мы ніколі не знаходзіліся ў такім свабодным стане для таго, каб пабачыць, як грамадства будзе рэагаваць. Да? То бок правесці эксперымент зараз нейкі віртуальны мы не можам, таму што гэта не будзе адпавядаць рэальнасці. Але ва ўмовах, калі з'явіцца новая такая палітычная спакойная сітуацыя, будуць задаволены вот этой базовые палітычна-грамадскія патрэбнасці, мне падаецца, што у беларусаў будуць з'яўляцца новыя патрэбы. І гэтыя патрэбы будуць цалкам падобныя на патрэбы людзей у дэмакратычным грамадстве. Таму я б на вашым месцы так не ставіла пад сумнеў беларусаў, і я думаю, што яны могуць прагнуць больш, чым чарку і шкварку. Есть такой замечательный политолог Иван Крастев, много раз в этой передаче упомянутый в этом эфире, и у него есть рассуждение как бы о том, что вот у болгар, он же сам болгарин, Крастев, были такие же проблемы примерно, как у белорусов, и когда у них были решены проблемы с безопасностью и проблемы со стабильностью в стране и проблема с тем, что граница открылась, то, в общем, из 9 миллионов 2 миллиона болгар быстро уехало в Германию для того, чтобы там зарабатывать. И, в общем, на этом... Да, у них появились новые потребности, и эти потребности они решили с помощью аэропорта и с помощью болгарских стремительных авиалиний. Примерно так же свои проблемы решает Босния и Герцеговина, где вроде как там до 40% населения уехало. Как только открылась граница, как только в стране появился более-менее приличный порядок, люди просто уехали. Они не стали ввязываться во все эти гражданские, тяжелые, изматывающие, скучные споры о том, что нам нужно перестраивать свою страну. Они решили все свои проблемы, устроившись на работу, ну, условно говоря, там в Дублине где-то. Или в той же самой Швеции. Я думаю, что если вы в Стокгольме подойдете к стройке и крикните что-нибудь на болгарском, там типа «привет», то вам там кто-то ответит. А если на украинском, тоже кто-то ответит. И вообще как бы вот в бывших советских странах люди, как бы следующая стадия после того, как в стране более-менее наладился порядок, это как бы массовый отъезд на заработки и смена гражданства. Вот этого сценария вы ждете или не ждете? Насколько он, с вашей точки зрения, вероятен в отношении белорусов?
Я думаю, што цалкам верагодны і ён ужо пакрыху здзяйсняецца нават зараз, нягледзячы на закрытыя межы, нягледзячы на тое, што беларусам можа быць не так лёгка там атрымліваць рознага кшталту працоўныя візы ці візы на навучанне зараз за мяжой. Я думаю, што гэта цалкам верагодны сцэнар і таксама я думаю, што это нармальна. Таму што калі мы кажам пра сыход Лукашенка, пра нармалізацыю сітуацыі на межах, гэта хутчэй за ўсё этап, калі пачынаюцца трансфармацыі. У любой краіне, дзе адбываліся палітычныя трансфармацыі ці пераход ад аўтакратыі да дэмакратыі, гэты перыяд можа займаць там розную колькасць год, там, не ведаю, ад 5 до 15, напрыклад. І у гэтыя гады, канешне, варта чакаць эміграцыі, таму што не ўсе людзі гатовыя сядзець і чакаць, пакуль эканоміка стабілізуецца, пакуль стабілізуюцца умовы для бізнеса, для IT-сектара. Многія не гатовыя былі чакаць нават ужо праз месяц пасля пачатку пратэстаў. І зноў жа такі, гэта, канешне, паказвае і ступень палітызацыі грамадства, але это таксама паказвае на тое, што беларусы, яны ўсё ж такі спрабуюць неяк выжыць, і гэта нармальна, што яны, як і іншыя краіны, як і іншыя грамадзяне іншых краінаў, імкнуцца да таго, каб знайсці нешта лепшае для сябе. Але ў выпадку, калі гэты перыяд трансфармацыі сканчаецца, пачынаецца зваротны перыяд, калі людзі пачынаюць вяртацца ў краіну. Чаму мне падаецца, што гэта можа здарыцца з Беларусю? Таму што беларусаў, як мы казалі ў самым пачатку, аб'ядноўвае менавіта гэтая калектыўная траўма. Многія беларусы апынуліся за мяжой акурат з-за бяспекі. І не за нейкіх пошукаў новай працы і гэтак далей. Многім беларусам проста стала некамфортна і небяспечна жыць у краіне. І калі з'явіцца магчымасць, многія з іх могуць захацець звяртацца у краіну, таму што гэта першапачатковая матывацыя ад'езду іншая ў параўнанні з краінамі, якія проста праходзяць трансфармацыйны перыяд. Але тое, пра што вы кажаце, гэты сцэнар Балгарыі, ён таксама можа здзейсніцца, і я думаю, што гэта нармальна, калі глядзець на гэта з боку гісторыі, паліталогіі, гэта працэс, які можна павярнуць, і многія беларусы, якія з'ехалі зноў ж такі сёння, будуць хацець вяртацца ў будучыні. Калі вот я зараз на аперажэнне крыху спрацую, я так вот адчуваю по вашаму па ўсёй размове, што калі я спытаюся, Леся, так якая вот на ваш погляд нацыянальная ідэя зараз беларусам патрэбна, вы скажаце там бяспека, свабода, ну вот і яшчэ што-небудзь. І вот я пагаджуся. Ідэя выдатная, але што ёй ад нацыянальнага? Гэта вельмі добрае пытанне, і мне падаецца, што, канешне, тут нацыянальнага мала. То бок гэтыя першапачатковыя базавыя нейкія каштоўнасці, якія беларусам сёння патрэбны, яны, канешне, не з'яўляюцца чыстым паняткам нацыянальнай ідэі, але, шчыра кажучы, тут як бы вельмі цяжка намацаць нешта іншае, акрамя нейкіх рэчаў, якія яднаюць беларусаў. І гэта не толькі вось гэта прага да бяспекі, гэта таксама нейкія нацыянальныя, мінімальныя нацыянальныя сімвалы, якія, як я параўноўвала з Швецыяй, яны даволі відавочны ў беларускім пратэсце. Да? І туды ж можна і ў будучыні, я думаю, будзе аднесці і мову, якая яшчэ проста не заняла, якая яшчэ не стала часткай гэтай нацыянальнай ідэі. Але у тым ліку гэта можа быць і сцяг, пра які вот мы казалі ў самым пачатку, і нейкае адчуванне таго, што мы ўсё можам, і што мы адзіная краіна, якая не палярызаваная, як яе спрабуюць прадставіць улады, краіна з умоўна адным адчуваннем еднасці сапраўднай такой, да, якой не існавала, напрыклад, у Украіне, ва Ўкраіне у пачатку пратэстаў, да і, напэўна, дагэтуль не зусім. Вось. Таму мне падаецца, што ёсць нейкія апоры, на якія можна гэтую нацыянальную ідэю пакласці. Слухайте, можа быць, мяне у чарговы раз пракляне Юля Ляшкевіч, але я, тым не менш, задам гэтае пытанне. Ўсё ж таки, вот, слухаючы пра вот гэтыя працэсы фармавання, там, будаўніцтва, там, усяго астатняга, у мяне волей-неволей узнікае пытанне, на ваш погляд, ўсё ж таки, нацыя, яна-то вот сама-то па сабе ёсць, калі вот нацыянальная яе, у прынцыпе, вот, гэта грамадства не цікавіць асабліва,
пакуль што спадзяюся вот слухаючы вас, што пакуль што не цікавіць, але вот нацыя тады ёсць вот у такім навуковым разуменні гэтага тэрміна. Я думаю, что, конечно, ёсць, тому что зноў ж таки ёсць нейкія прызнакі, якія яе аб'ядноўваюць, і нават спробы выхада на пратэсты, спробы пераменаў гэта даказваюць, да, тому что лічбы просто нават гістарычна лічбы просто ненармальныя. Гэта вельмі вялікая колькасць людзей, якія прымалі удзел у пратэстах. І гэта толькі тое, што мы бачылі. Ёсць яшчэ тое, што застаецца небачным. То бок ёсць людзі, якія, як мы ведаем, просто неактыўна прымалі ўдзел у пратэстах, пры гэтым займалі такую ж актыўную пазіцыю, да, такую ж палітычную пазіцыю. Таму я думаю, што казаць, што нацыі няма, канешне, не варта. Другое пытанне, ці можам мы казаць, што гэта да канца сфармаваная нацыя? Ну, можа быць, не. Можа быць, гэта нацыя, якая знаходзіцца ў працэсе фармавання. І так ужо не першае стагоддзе. Ну, хаця б супакоілі мяне, што не толькі я і Юлія Ляшкевіч перакананыя, што беларусы сфармаваліся як нацыя даўно, но з нацыянальнай ідэі вось накладачка выйшла. У гэтым пытанні мы, як там было сказано, спозненая нацыя, да? Паспартная. Паспартная нацыя. Так, давайте не передергивать. Спозненная, гэта не пашпартная. Тым не менш, Леся, хоць я ўжо там за вас і паспрабаваў сфармуляваць нацыянальную ідэю ад Лесі Руднік, але гэта была такая, можа быць сказаць, так это я вас правакаваў. А насамрэч, што вы прапануеце? Якое у вас бачанне беларускай нацыянальнай ідэі? Мне падаецца, што беларуская нацыянальная ідэя гэта павага да ўсіх грамадзян, гэта спакойнае нейтральнае стаўленне да інакамыслення. Гэта павага да ўсёй гісторыі, павага і памяць тых нейкіх кепскіх частак гісторыі, якія былі альбо не самых пазітыўных. І гэта гонар за свой народ, за сваю нацыю. То бок для мяне беларусы заўсёды заставаліся і застаюцца вельмі спакойнымі, талерантнымі і такімі людзьмі, якія могуць паважаць не толькі асяродак свой, але і таксама прадстаўляць, скажем, годна беларусаў за мяжой, напрыклад. Таму што як частка беларускай дыяспоры ў Швецыі, магу такую маленькую гісторыю сказаць, калі мы пачыналі толькі развіваць нашу арганізацыю у Швецыі, амаль ніхто з беларусаў адкрыта не казаў пра сябе, што яны беларусы, напрыклад, на сваёй працы ці дзесьці яшчэ, таму што яны казалі, будуць задаваць зноў шмат пытанняў, пытацца, ці гэта частка Расіі, ці што это ўвогуле такое. І таму яны проста адразу казалі, мы з Расіі. Некаторыя сапраўды так казалі, але як толькі здарыўся жнівень 2020-го, нават крыху раней, можа быць ліпень, усе беларусы пачалі ганарліва распавядаць пра сваю, ганарова распавядаць пра сваю краіну, распавядаць, што яны беларусы, і распавядаць гісторыі, як іх шведскія калегі ўжо ведаюць, што такое Беларусь, ведаюць сітуацыю ў краіне. Таму мне б хацелася таксама, каб беларусы працягвалі ганарыцца сабой, і часткай гэтай нацыянальнай ідэі была менавіта такая папулярызацыя Беларусі за мяжой. Дзякуй вялікі. Вось я чамусьці мне падаецца, што пад уплывам нашых з табой, вот так сказаць, яе вот мы пераканалі, і яна дадала ў пералік цаглінак нацыянальнай ідэі, вось гэтае ўсё, што тычыцца там гісторыі, спадчыны, мовы, а так бы абмежавалася там бяспекай, свабодай, ну і ўсім астатнім там такім футурыстычным. Дзякуй вялікі. Тым не менш, вельмі выдатная ідэя. Леся нешта хацела мне... Не, я просто сказала дзякуй. І вам дзякуй за ваш дзякуй, а таксама за ту выдатную нацыянальную ідэю, якую вы нам агучылі. Леся Руднік, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук. І, Леся, я не ведаю, ці здолееце вы даехаць да нас у Варшаву, ці мы да вас некалі даедзем. Я, правда, ўжо нават і не ведаю, дзе вы апошнім часам больш часу праводзіце, ў Швецыі ці у іншых якіх замежных краінах. Тым не менш, вось гэты кубачак
чакае да вас, пакуль хто-нибудь не перахопіць, спадзяюся, што дачакаецца ад праграмы Ідэя X, Еўрарадыё і крамы з нацыянальным каларытам Сымбаль-Бай. Хоць і закрылі, але нацыянальны каларыт жыве, будзе жыць, як ён і быў агучаны, у тым ліку сярод іншага у ідэі Лесі Руднік. Добрый день, яшчэ раз развітваюся, Леся, хацеў яшчэ раз па новай запісаць працяг другую серыю нашай размовы, але не. Леся Руднік, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, слухайце і глядзіце нас.